Добрый вечер, шановное господарство, з вами Ярослав Стешик. А на Белсаце, як і штовечар, аб'ектыў, агляд галоўных навінаў. Дмитрий Мезенцев больше не российский амбассадор у Беларуси. Але Александр Лукашенко призначил Мезенцева державным секретарем так званой союзной державы России и Беларуси замест Григория Рапоты. А что еще сегодня у новинах? Кожный голос за перемовы лечится. Наши партнеры на Западе будут обязательно использовать эти результаты голосования для того, чтобы оказывать дополнительное давление на Лукашенко, на его режим. Спецслужбы отказали блокованием платформы «Голос» и частково интернету. Намётавае мястэчка на Кастрычніцкай плошчы. Як гэта было? Зараз большасць хоча жыць інакш. У нас ніколі не было большасці. Прокуратура і санстанцыя шукаюць польскіх шпіёнаў і нацыстаў сярод школьнікаў. Гэта тая меншасць незгодных з рэжымам людзей, которые патэнцыйныя не электарат існуючага строю. Усяго за дзень больш за 500 000 беларусаў прагаласавалі за неабходнасць перамоваў між апазіцыяй і палітычным рэжымам Лукашэнкі. Святлана Ціхановская заклікала кожнага грамадзяніна наведаць інтэрнэт-платформу «Голас» і выказацца незалежна ад палітычных поглядаў. Каманда Ціхановскай сёння разам з іншымі ініцыятывамі сабрала прэсавую канферэнцыю за перамены ў Беларусі. І вось галоўныя тэзісы. Вчера произошла невероятная вещь, просто ошеломительная. Вчера все чаты бурлили, вчера вся страна бурлила. Вчера люди спрашивали друг у друга, как им проголосовать, как оставить свой голос. На платформе «Голос» никогда не было такого потока людей, даже в августе. Наши партнеры на Западе, в Европейском Союзе, в Соединенных Штатах, в международных организациях будут обязательно использовать эти результаты голосования для того, чтобы оказывать дополнительное давление на Лукашенко, на его режим, с тем, чтобы эти переговоры все-таки воплотились. Действительно, кризис докатился до крайней точки. И с этим надо что-то делать. Поэтому это голосование касается каждого белоруса. Это голосование не за, не против тех или иных политических сил. Это голосование за мир, стабильность, за свободную Беларусь. Поэтому мы, конечно, призывали бы, чтобы за эту инициативу проголосовали и те, кто поддерживает Лукашенко. Я абсолютно убежден в том, что эти люди есть, и это в том числе и в их интересах, чтобы такие переговоры состоялись. На онлайн-галасаванне Міністэрства інфармацыі адказала блакадай сайту «Голас». Але гэта ніяк не паўплывае на працу па зборы галасоў і бяспеку інфармацыі. Наведаць сайт «Голасу» можна з дапамогай функцыі VPN. Таксама сёння была істотна абмежаваная праца інтэрнэту ў Беларусі, дзе цалкам, а дзе асобныя рэсурсы і сацыяльныя сеткі. Інтэрнэт-правайдары патлумачылі гэта рашэннем вышэйшых структураў. Каманда Святланы Ціхановскай спадзяецца, што да перамоваў між беларускім народам і прыхільнікамі Лукашэнкі дойдзе ўжо ў траўні. Вынікі народнага галасавання абвесцяць 25 сакавіка. На гэты ж дзень суседняя палітычная сіла, народнае антыкрызіснае кіраванне і Павел Латушка ў прыватнасці заклікалі беларусаў пратэставаць. Павел Латушка сказаў, што бярэ на сябе адказнасць за кожнае сказанае слово. Все мы чувствуем, что наступает время для новой волны. Волны, которая будет еще сильнее предыдущей. И сегодня многие ждут решительных и твердых слов. Мое сердце и совесть говорят, что у меня нет права молчать, пока в тюрьмах сотни невинных людей, пока сотни тысяч подвергаются репрессиям, увольнениям, находятся в вынужденной эмиграции. Я просто не могу просить вас не выходить 25 марта, потому что не могу забыть о том, насколько важен для всех нас этот день. День воли. Роўна 15 гадоў таму адбылася незвычайная для Беларусі падзея. На Кастрычніцкай плошчы сталіцы з'явіўся намётавы гарадок у знак пратэсту супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў. Як гэта было, распавядзе Діяна Радкевіч.
15 гадоў таму 19 сакавіка, не дачакаўшыся канчатковых вынікаў выбараў, каля 30 тысячаў чалавек выходзяць на Кастрычніцкую плошчу. Уначы беларусы чуюць афіцыйны вынік галасавання. Больш за 80% атрымлівае Лукашенко. Не признаем! Не признаем! На наступны дзень мітынг за паўторныя выбары збірае каля 10 тысячаў чалавек. У гэты ж дзень на плошчы паставілі першыя намёты. Ужо 21 сакавіка колькасць намётаў павялічылася да 19. Антось прыйшоў на плошчу ўначы на 24 сакавіка за 2 гадзіны да разгону. Штосьці мне стрэльнула, я сказал, не, я повинен пойти туда на ночь. Я туда прорывался, мне туда не хотели пушать, там было уже все оцеплено. Зашел в ланцуг. И памятаю, что мне уже праз 15 хвилин стало вельми холодно. Мне было так холодно, а люди несли туда рэчы, люди туда несли ежу, частавали гарбаты. 24 сакавіка каля 3-й ночы на плошчы было 35 намётаў. Разгон заняў каля паўгадзіны, затрымалі больш за 500 чалавек. Антося таксама. Ён адседзеў 10 сотняў. Меня спокойно довели до этого автозака. Люди там кричали, хапун. А потом уже сам этот автозак нас просто закидывали. Один на одного, была куча мала. И мне прилетел этот весь автозак кассетом прямо в лицо. Мне нос сломали. И я уже прочнулся там уже на Крестина. Как мы к этому пришли? Вот сейчас вот думаю, что у нас вот такой символ, автозак. І ён дагэтуль збірае мірных пратэстоўцаў. Намётавае мястэчка наведалі амбасадары Брытаніі, Нямецчыны, Францыі ды іншых краінаў. ЗША і Еўразвяз увялі санкцыі, але плошча 2006 мэты не дасягнула. Можа, нам не хапіла працы з тымі, хто ва ўладзе, з номенклатурай. Можа, у нас была трошачкі такой рэвалюцыйнай романтычнай наіўнасці. Можа, яшчэ ўзгадаю, што у нас был, шчыра трэба пра гэта казаць, раскол у штабе, калі арганізавалася намётавае мястэчка. Частка штаба, большая частка, была за намётавае мястэчка, а частка была супраць. Леташнія пратэсты дасягнулі большых маштабаў. У першую нядзелю пасля выбараў па ўсёй Беларусі выйшла больш за 1 мільён чалавек. Таму Александр Міленкевіч, які разам з яшчэ адным кандыдатам ад апазіцыі Александром Казуліным узначаліў пратэст 2006 года, верыць у паспяховасць пратэста 2020. Зараз большасць хоча жыць інакш. У нас ніколі не было большасці. Я кажу пра дэмакратаў, пра людзей, якім свабода вельмі важна, і дэмакратыя. Зараз нас большасць. А былы супрацоўнік Генеральнай пракуратуры Андрей Сыцько лічыць, што спецслужбы прааналізавалі пратэсты пра минулых гадоў ды навучыліся на іх. Лидеров начали задерживать превентивно. Это было уже в 2017 году. То есть устранили лидера, все остальные не знают, что делать, потому что некому координировать, некому коммуницировать. Очень серьезно проанализировали Майданы, потому что Майданы это, наверное, самое такое серьезное вот в части палаточных городков. Нынешние силовики, они полностью готовы к тому, чтобы работать с мирным протестом. Именно с мирным. Антось жа быў уражаны колькасцю силовиков. 9 жніўня ён быў ля стэлы. Это просто война. Лукашенко готовился до этой войны. У них были дробовики, у них были гранаты. Я в 2020 году в Свислочи, мы когда утекали от этих гранат, добежали до Свислочи, я гляжу, там плывет военная моторная лодка, стоят хлопцы с дробовиками, полная экипировка, гранатомет, Я не уверен, что такое Максима в моей родной краине, У 2007 годзе КДБ спрабаваў завербаваць Антося. Цяпер ён жыве ў Польшчы, але 8 жніўня адмыслова прыляцеў у Беларусь на пратэст і праз тыдзень вярнуўся. Діяна Радкевіч, Белсад. Працягваем выданне «Аб'ектыва». Ранейшы партнёр больш не будзе прадаваць беларускім уладам тэхналогіі ўзлому тэлефонаў. Ізраільская кампанія Celebrite пастанавіла спыніць продаж свайго абсталявання ў Беларусь і Расею. Кампанія выпускае праграмныя комплексы для вымання інфармацыі з мабільных тэлефонаў. Першым пра Celebrite нам паведамілі супрацоўнікі Байпол. Яны казалі, што на працягу доўгага часу менавіта Celebrite дапамагае беларускім спецслужбам заходзіць у смартфоны актывістаў, журналістаў, затрыманых падчас акцыяў, атрымліваць доступ да асабістых дадзеных. І Celebrite меў гэтыя кантракты з беларускімі ўладамі на працягу доўгага часу.
І некалькі разоў мы падымалі гэтае пытанне. У сродках масавай інфармацыі, у размове з амбасадарам наша просьба была праверыць, паглядзець, паўплываць, каб Celebrite не дапамагаў рэжыму. Кампанія Celebrite прадае тэхналогіі праваахоўнікам для законнага атрымання лічбавых доказаў падчас крымінальных расследаванняў. Напрыклад, абсталяванне, якое дазваляе здымаць паролі на мабільніках і планшетах ды аднаўляць інфармацыю, якую карыстальнік выдаліў. Аднак з прычыны таго, што і ў Беларусі, і ў Расіі гэтыя тэхналогіі выкарыстоўвалі перадусім для ўзлому тэлефонаў апазіцыянераў, Celebrite адмовілася супрацоўнічаць з расійскімі і беларускімі спецслужбамі. Усё, як просіць пракурор, без увагі да абароны. Так выглядалі сённяшнія палітычныя суды ў розных гарадах Беларусі. Гэтак Ягора Сугойдзя, якога ў жніўні збіў аўтазак, асудзілі на 2 гады калоніі, а Ігора Банцара на 17-й дзень сухой галадоўкі асудзілі на 1,5 года так званай хіміі, абмежавання волі. Падрабязней Анастасія Русецкая. У судзе цэнтральнага раёну Менску вынеслі прысуд Ягору Сугойдзю. Палітвязня, якога меркавана збіў аўтазак, асудзілі на 2 гады пазбаўлення волі ў калоніі агульнага рэжыму, як і прасіў памочнік пракурора Артём Цвяткоў. При нашей уладе, дякую Богу, что и более не дали. Но это увогуле несправедливое обвинение. Як тут оценить? Вот. Зараз усе суды, которые по таких справах идут, у нас несправедливые. Что тут сказать? Ягора Сугойдзя прызналі вінаватым ва ўдзеле ў групавых масавых мерапрыемствах. Паводле версіі следства, падчас пратэстаў 9 жніўня ў ваколіцах Стэлы ён заскочыў на аўтазак. Пасля інцыдэнту Сугойдзь быў збіты амапам і трапіў у шпіталь. Віну Ягор прызнаў часткова. На мітынгу быў, але на мас не заскокваў. У дадатак да зняволення суддзя Вікторыя Шабуня накіравала Сугойдзя на прымусовае лячэнне ад алкагалізму. Он не алкаш, потому что он не пьет так алкоголь, как там указали. У суде Ленінскага раёну горадня агучылі вырак Ігору Банцару 1,5 года хіміі, як і прасіў пракурор Віктор Нечипарук. Палітвязень, які з 3 сакавіка на знак пратэсту трымаў сухое галадаванне, выйшаў часова на волю пад падпіску пра нявыезд. Спасибо тем людям, кто писал. Это очень круто. Когда незнакомые писали люди вообще грамотно. Вот это очень помогает, когда сейчас сегодня тоже думаю, мне письма принесут, а меня уже там нету. Вот это очень крутая тема, что это очень важно писать. Пишите всегда политическим и не забывайте вкладывать конверты. Вот это. Ну и спасибо за солидарность. Суддзя Наталья Козел прызнала Ігора Банцара вінаватым у хуліганстве за танец без штаноў перад міліцыянтам падчас акцыі пратэсту 5 верасня мінулага года. Адбываць тэрмін гарадзенскаму музыку засталося 8 месяцаў, бо 5 месяцаў пад вартай у следчым ізалятары лічыцца дзень за 2. У суде Кастрычніцкага раёну Менску агучылі прысуд у справе Святланы Брацянковай. За ўдзел у 3 леташніх мірных акцыях мянчанку пакаралі 2 гадамі хіміі. Менавіта такі прысуд запрасіў пракурор Віктор Завадзіч падчас спрэчак бакоў. Суддзя Вольга Няборская прызнала Брацянкову вінаватай ва ўдзеле ў групавых дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак. Святлана сваёй віны не прызнала і збіраецца абскарджваць рашэнне. Я хотела просто бороться с этой несправедливостью. То, что у нас творится в стране. Но все равно когда я выходила, у меня всегда было чувство, что мы все равно победим. З ізалятару часовага ўтрымання Менскага раёну на волю пасля 15 сотняў арышту выйшаў Ілля Кваченка. Жыхар кварталу Пірс пад Менскам, якога пакаралі за тое, што вывесіў на сваім балконе бел-чырвона-белы сцяг. Персонал приветливый, в принципе. Питание хорошее. Много интересных людей. Из 60 человек здесь было 10 политических, я так называю. Обрел новые знакомства. На пачатку сакавіка суд прызнаў Кваченку вінаватым у адзіночным пікеце. А за тое, што Ілля адмовіўся здымаць нацыянальны сцяг, эвакуявалі ягоную машину. Это все, мне кажется, довольно-таки несправедливо. Но чего ждать в нашей стране с нашими последними событиями и с тем, что закон у нас не соблюдается. Он же не ходил, не бил никого, не призывал ни к чему, не делал каких-то противоправных действий. По сути, у него на балконе был вывешен флаг, он высказывал свою гражданскую позицию.
На пытанне, ці вывесіць сцяг ізноў, Ілля адказаў: «Падумаю». Аднак упэўнена дадаў: «Будзем працягваць нашу барацьбу». Анастасія Русецкая, Белсат. Ператрусы у журналістаў Белсату у Пінску Віктора Ярашука і Андрэя Якімуша. У іх забралі ўсю тэхніку. Таксама міліцыянты наведалі прынамсі 3 асобаў, у якіх пінскія карэспандэнты бралі інтэрв'ю. 2 з іх адвезлі ў аддзяленне, апыталі ў межах адміністратыўнай справы і адпусцілі. Ціснуць і на іншых незалежных журналістаў. Галоўнага рэдактара парталу «Гродна Лайф» Алексея Шоту аштрафавалі на 11 600 рублёў як прадстаўніка арганізацыі, ды на 725 рублёў як фізічную асобу за размешчаныя ім 3 матэрыялы са спасылкаю ці лагатыпам на тэлеграм-канал, прызнаны экстрэмісцкім. Таксама экстрэмісцкім хочуць прызнаць канал папулярнага сталічнага блогера Антона Матолькі. Следчы камітэт вынес пастанову о прыцягненні яго ў якасці абвінавачанага ў крымінальнай справе. У Міністэрства ўнутраных справаў накіравалі дакументы на вышук Матолькі. Сын дачакаецца вызвалення сваёй маці з турмы. А вось ягоная бабуля баіцца, што не пабачыць сваёй дачкі. Марыя Несцерова з лістапада за кратамі, але следчыя дзеянні не вядуцца. Падрабязнасці ў Галіны Абакунчык. Кошку вот эту взяла, подобрала, в переходе раздавала женщина. То есть она очень добрым человеком на самом деле была. Андрей чакае свою матулю амаль 5 месяцаў. 54-гадовую Марию Нестерову затрымалі на падставе крымінальнай справы аб удзеле і нібыта арганізацыі масавых непарадкаў. Сын не ведае дакладнай фармулёўкі абвінавачання, бо паводле адваката следства даўно не вядзецца. Дело они не ведут уже полгода принципиально. Под видом якобы у них нет следователей, а следователи у них есть, и я это знаю, свободные. Но как бы нет дела, соответственно, нету материалов для суда. Нет материалов для суда, не нужно проводить суд. Не нужно проводить суд, можно продлевать человеку срок заключения, понимаете? Как бы по дутому какому-то липовому обвинению. И нам даже не к кому особо обратиться, попросить ей хотя бы домашний арест дать. Мария Нестерова была незалежнай назіральніцай на выборах. Падчас ператрусу у яе дома забрали народную волю ў якасці агітацыйнага матэрыяла. Гэтак дачку чакае і 84-гадовая матуля зняволенай. Это Маша вышивала. Вот, да. Вот это вот она тоже, это была заготовка. И вот она ее, по краске скрасила все. Спадарня Лідія мацуе сілы падтрымкай унука і ліставаннем з дачкой. Вельмі хвалюецца, што не дачакаецца вызвалення Марыі. Андрею говорю: Андрей, тебе придется хоронить меня, потому что Маши нет, а больше у нас тут никого нет. Все подготовлю, как у нас говорят, смертное. Повезу его к своему мужу, покажу, где могила. В общем, я ему все эти самые напутствия сделала уже. Нестеровы паходжаннем з Расіі, але і ў Менску сям'я жыве ўжо 40 гадоў. У цяперашні цяжкі час асабліва і на сабе адчулі салідарнасць людзей ды ціск уладаў. Я на практике выяснил вещь одну, этой истории, что можно взять человека просто у подъезда, запихнуть в машину, увезти куда-то, не объясняя, куда, зачем, где он окажется. То есть мы бы, если бы не искали, с нами до сих пор на связь не вышел никто, вообще никто. Понимаете? То есть вот только через адвоката мы смогли что-то узнать спустя несколько дней. Паводле афіцыйна выстаўленага абвінавачання Марыі Несцеравай пагражае ад 3 до 8 гадоў зняволення. У Берасці, Горадні, а цяпер і ў Баранавічах Генеральная пракуратура даслала праверкі ў школы, дзе вучацца беларускія дзеці польскага паходжання. А Баранавіцкае ўпраўленне адукацыі пільна збірае інфармацыю пра дзяцей, якія наведваюць польскі дом. Гэта тая меншасць незгодных з рэжымам людзей, которые патэнцыйныя не электарат існуючага строю, існуючай улады. Таму іх трэба, конечно, ціснуць, што, як же ж по-другому. Гэта змаганне з нязгоднымі, з людзьмі іншых перакананняў. Школы польскай меншасці правярае пракуратура, санітарныя службы, пажарнікі ды нават ідэолагі. Следчых цікавяць дакументы, крыніцы фінансавання, педагагічны склад.
Таксама запрошваюць звесткі пра дзяцей. Напярэдадні берасцейская прокуратура падала ў суд пазоў аб ліквідацыі польскай школы. Яе дырэктарку і сузаснавальніка падазраюць у дзеяннях, скіраваных на распальванне нацыянальнай і рэлігійнай варожасці ды рэабілітацыю нацызму. Прокуратура актывізавалася пасля школьнай імпрэзы, прысвечанай гісторыі Польшчы. А курсы польскай мовы, на думку следчых, абясцэньваюць памяць беларускага народу. Усё гэта адбываецца на фоне дыпламатычнага скандалу паміж афіцыйнымі Варшавай і Менскам. Шановнае гаспадарства, у мяне на гэтым усе навіны, але наперадзе вас чакае праграма «Антыфейк. Лукавыя навіны». Хто паддаецца на спартовых спаборніцтвах Лукашэнкі, адкуль гучаць галасы з места і пра што маўчаць прапагандысты з БТ. А потым праграма без акрэдытацыі збірае найлепшых прадстаўнікоў незалежнай прэсы. З вамі быў Ярослаў Сцешык. Добрага вечара.